Хлеб – гэта не просто неад'емная частка нашага паўсядзённага жыцця і частка народнай матэрыяльнай духовнай спадчыны. З цвёрдай упэўненасцю ў гэтым дырэктар Батвінскага культурна-спартыўнага цэнтра Ірына Нікішова распачынала стварэнне музея. Проста ідэя атрымала цікавае крэатыўнае ўвасабленне. Спачатку экспанаты збіралі сваімі сіламі, пасля да справы далучыліся Меркулавіцкі сельсавет і Чачэрскі райвыканкам. Прылады, якія раней выкарыстоўваліся пры выпечцы хлеба, шукалі ў Чачэрскім і Будакашылёўскім раёнах. У 2014 годзе музей прыняў першых наведвальнікаў. Тады ён займаў усяго два памяшканні. У адным знаходзілася экспазіцыя, у другім печ, у якой на вачах наведвальнікаў пяклі хлеб і расказвалі аб звязаных з гэтым працэсам павер'ях і звычаях. Дзякуючы праекту садзейнічання развіццю на мясцовым узроўні ў Беларусі, які рэалізуецца праграмай развіцця ААН і фінансуецца Еўрапейскім саюзам, музей хлеба атрымаў новы віток у развіцці. А зараз мы пашырылі экспазіцыйныя выставачныя комнаты, парабілі. Там ужо ідзе у нас ўсё аддзельна. Выставка хлябоў сучасных. Там у другой комнаце там у нас ўсё, што звязана з хлебам, з яго пасевам, якія рабілі раней прылады працы рабіліся, там былі, выкарыстоўваліся ў пасеве хлеба. Палепшылі матэрыяльна-тэхнічную базу, прыбралі касцюмы, апаратуру ўсю. Толькі знаёмствам з экспазіцыяй наведванне музея і раней не абмяжоўвалася. Зараз з новымі магчымасцямі з'явіліся і новыя ідэі – масленіца, калядкі, дажынкі. Для наведвальнікаў могуць правесці любое народнае свята з песнямі, гульнямі і пачастункамі. Усё абавязкова з мясцовым каларытам. Адна з самых цікавых частак забаўляльнай праграмы – гэта майстар-класы. У музеі хлеба можна не толькі даведацца і ўбачыць, як выпякаюць хлеб, але і паўдзельнічаць у працэсе. Сучасную духавую печ таксама набылі дзякуючы праекту праграмы развіцця ААН і Еўрасаюза. Да гэтага хлеб пяклі ў традыцыйнай дравяной печцы. Менавіта майстар-класы выклікаюць у юных наведвальнікаў самыя яскравыя эмоцыі. Такі звычайны да гэтага прадукт робіцца нечым асаблівым. У хуткім часе музей хлеба можа даць жыццё яшчэ адной ініцыятыве, але ўжо ў рамках раёна. В каждом населенном пункте города, район Чачэрскага района, очень трепетно относится к хлебу. У каждого есть свои традиции, свои обряды. Но и поэтому я думаю, что на базе именно Батвиновского клуба мы будем проводить фестиваль, а со временем приглашать сюда из близлежащих регионов, где будем делать настоящий большой праздник хлеба. Першы фестываль хлеба можа адбыцца ў аграгарадку Батвінава ўжо наступнай восенню. Максім Савін, Ігар Марышынка, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Чачэрскага раёна.